Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Гэта легенда пра кветку. І сёння ў такой імправізаванай студыі знаходжуся я, Анастасія Аўдзевіч, і любу майму сэрцу вікарый парафіі безаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, што ў Сухарова, Менск, айцец марыянін Канстантин Анашка. Хвала Христу, ойча. Хвала навеки. Вітаю, Анастасія, вітаю всіх радыёслухачоў у нашай парафіі. Отец, давайте пачнем сёння нашу з вами размову з малітвы. Ім'я Отця і Сына і Духа Святога. Амин. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі і благословлены плод у лоне Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Амин. Ім'я Отця і Сына і Духа Святога. Амин. Дзякуй за супольную малітву. Сёння я прапаную паразмаўляць пра такое святае узвышэнне святога крыжа. То бок, канешне, можа ўзнікнуць пытанне, пры чым тут легенда пра кветку, ды увогуле свята, але ўсё ж такі крыж быў з дрэва, менавіта з якога, які лёс у гэтага крыжа і гэтак далей. Прапаную сёння пра гэта паразважаць, параспавядаць. Мы з айцом дамовіліся загадзя, што ўсе тэалагічныя пытанні ён бере на сябе, а я ўжо буду адказваць менавіта за легенды ды паданні, якія звязаны з гэтай падзеяй. Отец, адным з галоўных сімвалаў хрысціян усяго свету з'яўляецца крыж. Так, то бок мы носім крыжык на шэі, вернікі яго носяць. Мы робім знак крыжа, калі ўваходзім у касцёл, нават на магіле памерлага мы ставім крыж. І вось 14 верасня мы будзем святкаваць гэты дзень. Мы будзем святкаваць узвышэнне святого крыжа. А распавядзіце нам, калі ласка, вось значэнне гэтага свята. Ну, па-першае, крыж, як вы правільна падкрэслілі, это галоўны сімвал нашай веры. Сімвал не толькі як знак нейкі знешні, які мы робім жэстамі, як нейкія прадметы літургічныя ці хрысціянскія, але сімвал таксама як вызнанне веры, як мы чытаем падчас імшы. Знак, які, вось прылада катавання, якая стала прыладай збаўлення, знак кары, пакарання, які стаў галоўным хрысціянскім знакам. І ў касцёле, у крыжы касцёл заўсёды бачыў алтар, алтар, які мы маем. Тут у нашым касцёле крыж — гэта алтар, на якім Христос, Сын Божы, здабыў для нас гэтую перамогу, здабыў для нас збаўленне нам усяму свету. Таму пра ўкрыжаванне пішуць, мы гэту гісторыю ведаем, пішуць усе евангелісты. Это вядомы факт. Усе 4 евангелісты, яны падрабязна апісваюць дэталі, мукі, розныя нюансы, гадзіны, апісваюць нават сам крыж, як выглядаў. І паводле гэтага сведчання Христос быў крыжаваны каля 12 гадзіны прыкладна, каля 3 гадзіны нашай памёр і каля 17 больш-менш быў пахаваны, быў зняты з крыжа і пахаваны ў гроб. Гэтае свята, узвышэнне святога крыжа, яно нагадвае нам, якую вялікую цану, які вялікі кошт заплаціў Христос за наше адкупленне, якім коштам былі адкупленыя, і таму гэта знак, які мы павінны не саромецца яго, а ганарыцца гэтым знакам. А вось калі мы нагадаем гісторыю гэтых падзей, як увогуле ўзнікла свята, хто знайшоў гэты крыж і гэтак далей, вось менавіта гістарычныя падзеі. Менавіта знаходжанне крыжа і стала пачаткам гэтага свята, якую мы пра якую мы тут кажам, узвышэнне крыжа. Яно звязана са знаходжаннем крыжа. Многім вядомая легенда пра тое, як імператор Канстантин, праводзячы розныя свае войны, адваёўваючы трон, у 312 годзе перамог свайго канкурэнта на трон імператарскі Максенцыя. Паводле гэтай легенды яму з'явіўся перад бітвай, некаторыя пішуць у сне, з'явіўся такі знак,
на небе палаючы крыж. Ну, некаторыя кажуць, што гэта ў сне было, хутчэй за ўсё. І ён убачыў надпіс «Энтоўтавіка» на грэцкай мове, што азначае «гэтым пераможаш, гэтым сімвалам пераможаш». І пасля гэтага, падобна, Канстанцін навярнуўся на хрысціянства. Пасля ў гэтым жа годзе за Канстанцінам навярнулася яго маці, святая Алена. Па-рознаму можна ацэньваць, наколькі ён сапраўды было ягонае навяртанне, ён там хрысціўся напрыканцы жыцця. Але вось факты, што ён рабіў пасля гэтага, яны былі такія, ну, евангельскія. У 313 годзе вядомы міланскі эдыкт, калі ён скончыў афіцыйна пераслед хрысціянаў, дазволіў хрысціянства як рэлігію, пасля змяняў закон таксама ў духу Евангелія, забараніў баі гладыатараў, крыжовую смерць, забараніў знакі розныя на чолах рабоў, паскорыў працэс іх вызвалення, зрабіў нядзелю афіцыйным выходным днём святочным. У Рыме самім збудаваў 8 базылік, распачынаў розныя саборы хрысціянскія ў Арль. І ў 325 годзе менавіта Канстанцін заініцыяваў першы такі сусветны сабор, это значыць з'езд усіх біскупаў, у якім лічыцца адзін з 7 галоўных. І падчас гэтага сабору Канстанцін сустрэў біскупа з Іерусаліма, біскупа Макарыя, які расказаў менавіта легенды і гісторыі пра тое, што ўсіх там ёсць недзе загублены, схаваны крыж, і пра тое, што там ёсць рэліквіі мукі Хрыста. Калі мы так перанясемся ў Іерусалім, пасля смерці Хрыста, пасля таго, як разышліся апосталы па свеце, у 70-м годзе, ведаем у гісторыі, Іерусалім быў збураны войскамі Ціта, рымскімі легіёнамі, знішчана была святыня, разрабаваная. Пазней Цэзар Адрыян, імператар, хацеў на месцы святыні збудаваць, пачаў рымскія святыні, Юпітера, Венеры, знішчылі святыню. У 132 годзе паўстала другое паўстанне, оно было крывава збуранае, юдэяў выселілі, паўстала правінцыя Палестыны, і на тым месцы, дзе была святыня, збудавалі такі рымскі горад Элія Капіталіна. Ён зусім змяніў тапаграфію, архітэктуру старога горада, і таму лакалізаваць нейкія месцы. Каб гэтае месца, дзе быў гэты крыж схаваны, каб яго ўвогуле не знайсці. Не толькі крыж, увогуле нейкі змяніў візуальна аблічча Іерусаліма, старога гораду. Канешне, ніхто тады там такімі дакументальнымі такімі не кіраваўся рознымі дакументальнымі, што трэба запісаць, што там лакалізаваць, знайсці. Ніхто тады пра гэтага не думаў. Але ўсё ж сярод хрысціян засталася памяць пра свежая памяць пра муку Хрыста, пра тайвыдарэнні, пра розныя матэрыяльныя рэліквіі, сведкі таго, што было. На чале юдэйскай, габрэйскай грамады хрысціянаў, значыць, габрэяў, які сталі хрысціянамі, ужо з часоў першых апосталаў стаялі так званыя родныя Хрыста. Якуб старэйшы, які першы памёр, Шымон. Евангелие кажа, што гэта былі родныя Хрыста. Ну, не родныя браты, а дваюрныя, кузіны, так. І доўгі час апісваюць паданні, што яны нават былі на чале іерусалімскай супольнасці хрысціянаў, і ёсць нават датавана, што ў 149 годзе яшчэ кіраваў біскупам іерусалімскай гэтай супольнасці быў Юда Кір'якос. Яго нават імя так і перакладаецца, як родны пана. І таму, ведаючы гэта, біскуп расказаў імператару, і імператар вырашыў знайсці рэліквіі, адкапаць месца казні і збудаваць там таксама базыліку. І у гэтым жа годзе, 325-м, калі быў сабор, ён пасылае туды сваю маму, Галену, святую Алену, тады яшчэ не святую, вядома, святую Алену. Яна кіруе там у Іерусаліме рознымі працамі, раскопкамі, будаўлянымі працамі. Шмат якіх святых апісваюць гэтую гісторыю айцоў касцёла. І кіруючы вось гэтымі раскопкамі, працаўнікі, якія рабілі яе каманда, можам сказаць, яны знайшлі 3 крыжы, 3 драўляныя крыжы, знайшлі недалёка Галгофы, схаваны ў старой такой цыстэрне паблізу Галгофы.
І вось гэтае месца пацвярджаецца, становіцца зразумелым, дзякуючы, што вось калі мы ведаем, пачытаем розныя габрэйскія прадпісанні рэлігійныя, пахавальныя, то это пацвярджаецца, што прыкладна так маглі, вось, улічваючы абставіны, спешку перад Пасхай, поспех, спяшанне гэтае, маглі так і прыкладна і схаваць гэтыя крыжы. І Алена і яе радныя, яе тыя, хто дапамагаў, адразу прыйшлі да высновы, што гэта крыж Хрыста і двух злачынцаў. Так, што гэтыя 3 крыжы — это Христос і 2 злачынцы, якія былі з ім пахаваны. Алена забірае, яна ламае гэты крыж на 3 часткі, частку пакідае ў Іерусаліме, адну забірае ў Рым і 3 адпраўляе ў Канстантинополь сыну. І праз 10 год Канстантин спаўняе сваю мару, будуе 2 базылікі на месцы знаходжання крыжа, адну базыліку Анастазіс у Васкрасенне і базыліку Мартырас, базыліку мучанікаў, якая пазней была перайменавана ў базыліку крыжа. Сёння яны былі розную гісторыю мелі, збураліся, аднаўляліся, это ўжо не будзем расказваць. І сёння на гэтым месцы стаіць святыня базыліка гробу Пана, якая ўключае ў сябе месца знаходжання крыжа, месца, дзе стаяў крыж, і гроб, дзе Христос уваскрос. І менавіта 13 верасня 335 года адбылася, скажем, перадача базылікі біскупу, канцэкрацыя, а на наступны дзень 14 верасня крыж першы раз біскуп паказаў народу, таму што узнёс яго, это была такая першая адарацыя крыжа, і касцёл пасля гэтага устанавіў спачатку 13, пасля 14 верасня свята узвышэння крыжа ці знаходжання крыжа, паколькі ў гэты дзень крыж узнеслі, паказалі народу. То бок атрымліваецца, што каб усім было бачна, бо народу было шмат, натоўп, патрыярх узняў крыж над галавой, так, і вось менавіта ўсім паказваў. То бок адсюль мы атрымалі ўзвышэнне. Так, можна сказаць, так, узвышлі. Ці правільна я разумею? Думаю, да. Думаю, да, што гэта першая такая спосаб адарацыі быў. Можа, не ведалі тады такую адарацыю, як сёння мы маем, але паказваючы крыж народу для ўшанавання, это вот першая адарацыя. То бок ёсць такое у мяне пытанне, вось месцазнаходжання, так? Дакладна было вядома, што на месцы пахавання былі пабудаваны гэты паганскія храмы Юпітера ды Венеры. Не на месцы ўкрыжавання, больш на месцы, дзе стаяла святыня, таму што у Галгофа было крыху за старым горадам. Так, але ўвогуле змянялася як бы сама. То бок зараз святая, тады проста маці імператара, так? Калі яна паехала, яна ўжо дакладна, прыблізу ведала, дзе шукаць. Думаю, з расказаў біскупа, думаю, таксама прыехаўшы, яна там распытвала людзей, размаўляла з хрысціянскімі групамі, які, думаю, там ўжо паказалі, расказалі. Я думаю, гэта такое месца нават пад пераследам наўрад ці б забылі. То бок, да чаго я вяду? Вось Юда Кірыяк. Гэта ж сапраўды вельмі цікавая легенда, бо яна нам распавядае, то есть, па-першае, вы казалі, што гэта быў сапраўдны чалавек. Гэта гістарычны факт, што яго існаванне, гэта не некая прыдумка. Тое, што ён нават не хацеў ёй распавядаць пра месцазнаходжанне, дзе закапалі гэтыя крыжы. І то бок яна з ім правяла такую прамову, калі можна сказаць, паводле гэтай легенды гэтага чалавека, ён быў габрэй. Ось яго пасадзілі ў калодзеж, нават ёсць такія выявы, абразы, як яго туды садзяць, у гэты калодзеж. Ну, і каб ён так, быў нейкі такі час, калі можна так сказаць, жартуючы, падумаць пра свае паводзіны, ён тыдзень сядзеў там без вады і ежы. І седзячы ў гэтым калодзежы, ён пачынае маліцца. І кажа, вось, Божа, калі сапраўды я патрэбна распавесці, дзе капаць, то дай мне знак. Адразу ж зямля заварушылася, пайшоў моцны прыемны пах, і гэта быў да яго такі знак вялікі. Вось, і ён кажа, што сапраўды, Христос, ты збаўца свету. І то бок, вось, менавіта праз такую сваю ўласную пакуту, прасидзеўшы тыдзень у калодзежы, ён распавядае Алене, дзе ўжо трэба будзе ім капаць.
Але... Я думаю, што такое могло быць. Ну, напэўна, гэта не быў Юда Кірыяк, таму што ён быў па гадах там, да? 200 гадоў розніцы, але могла быць такая нават гісторыя недзе з нейкім іншым чалавекам, а просто легенды традыцыі ўжо абралі гэтага чалавека імя, таму што імя такое прыгожае. Юда Кірыякус, это значит родны пан, это такое само імя габрэйскае такое. А то бок мы атрымліваем, што ўсе легенды, так, раней, чым крыху магчыма пазней, ўсё ж такі маюць пад сабой некія гістарычныя, сапраўдныя гістарычныя падзеі. Напэўна, не браліся просто так з паветра. З паветра не браліся. Як гараскопы сёння пішуць, напэўна, так не было. То бок, конечно, я хочу таксама дадаць яшчэ і крыху хрысціянскіх легенд батанічных. Ужо ў сваіх папярэдніх такіх праграмах я распавядала, што ёсць легенда, што на месцы, дзе знайшлі гэты крыж, рос базілік у вялікай колькасці. І менавіта водар гэтага базіліка, ён таксама дапамагаў знайсці крыж, што калі пачалі капаць зямлю, водар пах вельмі моцна гэтай расліны, ён станавіўся ўсё мацней і мацней, і яны разумелі, што трэба капаць і капаць і капаць, там нешта знойдуць. То бок базілік адсюда і атрымаў сваю назву, бо базілікон гэта пан, ну, царь. Базілеус, так. Базілеус, так. І то бок адсюда мы маем базілікі, так, дом пана, і то бок адсюда атрымліваецца базілік як назва расліны, што менавіта гэта царская трава. Дарэчы, менавіта яшчэ з гэтых лацінскіх слоў мы маем Васілёк. Па іншай версіі таксама... Васіль, Базылій. Да, то па іншай версіі менавіта Васількі яшчэ таксама. Базылікі гэта былі такія будынкі, спачатку не перад хрысціянамі афіцыйныя, напрыклад, нейкіх уладароў, імператараў, нейкіх знаці, таксама называюцца базыліка, як ад Базілеус цар. Ну, то бок таксама ёсць вось такія цікавыя легенды, якія менавіта звязаны з месцам знаходжання. Вось. Вельмі цікава яшчэ, вы мне такую заўвагу аднойчы сказалі, што святы Канстанцін гэта не імператар, так? А вось яго маці гэта святая. Ці так гэта? Святая Канстанцін, Алена. про якога мы рассказываем, да, імператар, ён святы ў праваслаўнай царкве. Там, ну, у іх много хто святы, я там не ведаю этой структуры. А ў каталіцкім не. І там увогуле гісторыкі так, здаецца, не, цяпер сам задумаўся. Гісторыкі так па-рознаму апісваюць яго жыццё, ці ён так навярнуўся, ці гэта былі палітычны такі. Бо ён быў далей, скажем, палітыкам-імператарам. Ёсць святы Канстанцін, яшчэ быў пазней некалькі стагоддзяў у Шатландіі, нейкі кароль Шатландіі, который пазней навярнуўся, пайшоў у манастыр, пакінуў трон. І ён святы, вось афіцыйна, пра якога я ведаю, што ён святы. Наконт Канстанціну такая супярэчлівая постаць, авеяна шматлікімі легендамі, таму тут адназначна не скажу. Але яго маці... Елена святая, так. Была прызнана святая менавіта вось праз гэтыя падзеі, пра якія мы распавядалі. І пра падзеі, і праз яе жыццё. Нават ідучы туды, едучы ў Іерусалім, яна шмат там такой харытатыўнай дзейнасці рабіла. То бок маю яшчэ адно пытанне да вас. Чаму менавіта пакаранне праз укрыжаванне ўжывалася ў тыя часы? Чаму крыж? Да, чаму менавіта так? Ну, габрэі ведалі гэтае пакаранне, на самі не ўжывалі, але паколькі не было гэта ў праве Маісея, але адносна іх рымляне даволі часта ўжывалі. Гэтае пакаранне ведалі і ў Фінікіі, Карфагені, Персы, ну і, канешне, рымляне. То бок, наколькі я ведаю, рымляне для сваіх гэта пакаранне не ўжывалі? Для рымлянаў не. Гэта пакаранне было вельмі часта палітычным, яно лічылася найбольш такім жорсткім, ганебным. Яго ўжывалі для ворагаў Рыму, для розных бунтароў, паўстанцаў, рабоў. Напрыклад, слыннае паўстанне Спартака было таксама закончана тым, што яго укрыжавалі ўсіх побач з дарогамі. І гэта было такое найбольш ганебнае, вельмі балючая такая смерць, доўгая, пакуты, то есть сутарагі мышцаў, грудной клеткі, робры, вось гэта ўся часткі, яно настолькі сціскалася, не можна было расслабіцца. І паветра, уваходзячы ў лёгкія, не магло выйсці. То есть, каб можна зрабіць удых, як лекары апісваюць гэта, смерць крыста, смерць на крыжы. Каб выдохнуць, увесь час трэба было рухацца. То есть той, хто вісіць на крыжы, не вісеў вось проста нерухома.
каб дыхаць, ён павінен быў рухацца. Калі ён рухаўся, ён прыўставаў на стопы, тады і рукі, то есть цяжар быў на руках, на стопах, тады і раны на руках, нагах яны раздзіраліся, гэта вялікія пакуты, цела проста вычэрпвалася, стамлялася і павісала, і часцей гэта была смерць ад задыхання, не хапала паветра, ці таксама пазней перабівалі голені, ведаем, 2 злачынцам перабілі, Хрысту не перабілі, бо ўжо памёр. Гэта таксама даходзяць і доўгі час цела вісела, гэта і сонца, гэта і камары, сцервятнікі часта. То есть гэта вось такая была вельмі пакутная смерць. Але варта памятаць пра тое, што Христос гэта ўсё перажыў, але ягоная смерць гэта быў дабравольны выбар. Христос памёр, таму што сам так хацеў і сам гэта на сябе прыняў. То есть гэта быў яго выбар, яго рашэнне. Нават на крыжы ён памірае, кажучы, не тады, калі мы там голень перабілі, але памірае вось пане, прымі мой дух. То ёсць вельмі такое цікавае навуковае, можна сказаць, даследаванне. Гэта быў лекар, ён быў сапраўдны чалавек, хірург. Дарэчы, усю першую сусветную ён працаваў менавіта вось на полі боя, як кажуць, так, то бок анатомію ведаў лепш, напэўна, чым ойчы наш. Так, вось гэты чалавек, яго звалі П'ер Барбе. Вось, усё астатняе сваё жыццё ён працаваў у шпіталі святога Юзефа. І вось уже напрыканцы свайго жыцця ён так быў заняты вось гэтай тэмай укрыжавання, увогуле даследавання, як ці сапраўды, ці магло быць. І вось гэта быў 1950 год, дарэчы, і ён праводзіць вельмі такі сур'ёзны, глыбокі, дасканалыя вопыты, ад чаго ж чалавек мог памерці на укрыжаванні. І там досыць шмат вось прычын, сапраўды гэта будзе спыненне там сэрца, інфаркты, асфіксія, арытмія і гэтак далей, да, там шокі, ацидозы, эмбалія лёгкіх і гэтак далей. Але ён ставіў вопыты, дарэчы, так, і сапраўды вось гэта яго версія такая навуковая пра тое, што такой прычынай смерці Езуса была асфіксія. Што менавіта ён задыхнуўся. Асфіксія – это задыханне, да? Да. То, як вы ўжо распавялі, чалавек быў укрыжаваны, рукі яго былі нерухомыя, вага цела, яна цягнула цела ўніз, і каб уздыхнуць, чалавек павінен кожны раз быў устаць, падцягвацца на руках. Кожны ўздых – гэта праз боль уласнымі намаганнямі падцягнуцца на руках, каб зрабіць новы ўздых. Канешне, усе хацелі жыць, так, яны ўсе падцягваліся. То, як вы казалі, гэта нерухома было, так, чалавек рухаўся, ён падцягваўся кожны раз на руках, уверх, каб зрабіць новы ўздых, але сілы пакідалі, і ў нейкі момант чалавек здаваўся, і ён проста праз пакуты неверагодныя пачынаў задыхацца і паміраў ад асфіксіі. То бок, вось гэты чалавек, лекар П'ер Барбе, хірург, ён нават напісаў велізарную такую кнігу, дзе ўсё гэта ён там паведамляў. І калі, як вы казалі, перабівалі вось паводле яго працы навуковай, калі перабівалі ўжо голені, ногі, гэта каб чалавек не мог падцягвацца. Каб прыспешыць смерць. Каб хутчэй гэта было. Вось, і мы ведаем, што дакладна гэта апісана так, што укрыжавалі яго о 12-й гадзіне. О 12-й гадзіне прыкладна было ўкрыжаванне, а 6-й гадзіне габрэйскі нашы 15-й ён памёр. Так, 15:00, таму молімся вяночак да Божай міласэрнасці, гадзіна смерці Хрыста, 15:00. То бок, вось мы, супастаўляючы ўсё гэта, ведаем, што ён па мерках нават таго ж хірурга досыць хутка памёр. Бо людзі віселі на крыжы нават па некалькі дзён. Так. То бок, ён перастаў падцягвацца. Так. Гэта быў яго ўласны такі выбар. Так, ён аддаў духа, па-другое, яшчэ возьму тое, што Христос быў закатаваны, замучаны яшчэ да прыбіцця да крыжа. То есть там ужо і то гэта быў збіты чалавек. Так, ён нёс крыж у адрозненне там ад многіх, якіх проста прыбівалі. І, дарэчы, вось вашы словы сцвярджаюць плашчаніца, вось тое, што мы ведаем пра яе, то есть адбіткі, якія засталіся, там сапраўды збіты чалавек ад... Так, як і плашчаніца, многія іншыя рэліквіі. То бок, яго здымаюць з крыжа, так, і ўжо хаваюць.
Ёсць такая версія, што ўсіх злачынцаў, а ўкрыжавалі менавіта злачынцаў у тыя часы, так, ну, бунтароў і так далей. Да? Ну, ты каго лічылі злачынцамі? Ну, канешне, да. То бок іх хавалі разам з крыжом. А яго пахавалі асобна ад крыжа. Крыжы проста былі схованы ў зямлю. Не ведаеце разам, скажем, просто каб далёка не насіць недзе ў бліжэйшым месцы. Я думаю, хавалі пра пахаванне ўжо дбалі, думалі не рымляне, а самі, хто хаваў у выпадку Хрыста ці разбойнікаў, гэта былі габрэі. Яны стараліся прытрымлівацца сваіх нейкіх традыцый, а ўжо там рымляне маглі там па-рознаму скідваць і спаліць, не ведаю. І то бок, вось крыжы, яны захоўваліся. Тады іх закапалі, проста кажучы. Думаю, да, у выпадку Хрыста маглі закапаць, таму што ўсё ж такі гэта габрэі здымалі з крыжа. Не ведаю, рымляне, магчыма, паўторна выкарыстоўвалі, но у выпадку гэтым, хутчэй за ўсё, яны закапалі. Недзе далёка закапалі. То бок, у мяне такое наступнае пытанне паўстае. Вось крыж. Ёсць у сучасных людзей, гэта такое дыскусійнае ўвогуле пытанне, так, у шэрагу свецкіх гісторыкаў, філолагаў, якой жа формы быў крыж? Што ж павінна была шукаць Алена? Бо тут нават цэлая такая тэорыя крыжоў. Я разумею, што гэта такі досыць правакацыйны момант, правакацыйнае пытанне, але ўсё ж такі, якой формы быў крыж? Я б не сказаў, што такое правакацыйнае, тут вядома, якой форме быў крыж, а розныя тэорыі, то ўжо там сімвалы, розныя формы крыжоў, гэта не супярэчыць таму, які быў. Што шукаць Алена ведала, яна была рымлянкай, маць імператара, таму, думаю, ведала, як гэта адбываецца. Толькі ўжо пасля яе сын адмяніў крыжовую смерць. Константин. Звычай часто крыж меў форму літары Т. То есть, ну, як скалацілі, як зручней было, то есть літары Т, тау, так было прасцей. Часам, калі крыж быў большы, ўжо крыж меў такую форму скрыжавання, асабліва калі часам зверху на крыж вешалі, прыбівалі так званы титулус damnatonis. Это табличка со списком він, розных, за што пакараны сказанец. Ну, як у выпадку Хрыста быў гэты титулус, гэтая табличка, якой было напісана «Езус Назаренус рекс юдеорум». «Езус Назаранін, кароль юдэйскі» на 3 мовах. Увогуле крыж выглядаў як две такія скрыжаваныя бэлькі, гарызантальная, якая называлася патибулум, это было прыкладна 1,8 метра, так, ну, на даўжыню. Я добра разумею, гэта да чаго выкрыжавалі, прыбівалі рукі? Так, і Хрыста, і ввогуле, так, это гарызантальна. Это больш-менш стандартнай нормы, каб ён фізічна там трымаўся, а вертыкальная бэлька, она называлася стіпес на лацінскай, она была 3-4 метры. То есть, каб прыкладна такі аб'ём мог утрымаць цела чалавека, і зверху часам вешалі таблічку, гэты титулус з вінамі, ну, як ось таблічка Хрыста яна паказала там каля 50 сантыметраў. І так гэтая таблічка, яна пазней стане такім важным аргументам, які пацвярджае праўдзівасць крыжа. А ўжо пазней былі розныя крыжы, розныя формы, традыцыі розныя да гэтага малявалі. Там ёсць крыж праваслаўны, напрыклад, ён кажа, што была яшчэ папярэчная падножка, але гэта таксама сімвалічна, таму што яна кажа, чаму яна такая ускосная, што адна ўказвае на зямлю, на неба, другая там паказвае нашу чалавечую натуру. Ёсць крыж Андрэя, крыж Пятра, ёсць крыж патрыяршы, напрыклад, армянскі крыж маем тут, ён без уваскрослага, это значит, Христос уваскрос уже, такі прыгожы. Ёсць крыж Иерусалимскі, уствораны вось як вялікі крыж і 5 маленькіх, это означае 5 ран Христа. То есть таких крыжоў даволі шмат, якія сімвалічна да нейкай канфесіі ці да нейкай такой адносяцца канкрэтнай вось руху. У нас в Беларусі ёсць крыж круцыята вызвалення чалавека.
Але вось яны не перакрэсліваюць гэтай вось асноўнай праўды, што крыж это крыж, які То бок у нас атрымліваецца, што ўвогуле ёсць такая тэорыя самого крыжа, на якім быў Езус укрыжаваны. Ці гэта вось класічная форма, класічная, канешне, ў двухкосці, прабачаю, што я так кажу, але тое, што мы маем, той крыжык, які мы носім на шыі, так? Ці гэта быў тау-крыж, ці гэта ўвогуле, кажуць, быў слуп. Ну, прабачце, ён, можа, не да канца тэорыі, нават гэта вядома, пацверджана. Нават калі гэта быў тау, думаю, калі зверху прыбівалі таблічку, нават там нейкая форма крыжа магла быць, дзякуючы таблічцы магла захавацца. Это ўжо так 100%, конечно, не скажем. Ну, то бок, ну, сапраўды гэта цікава, бо зараз і там усялякія там Discovery Channel і так далей, да, яны здаваюць навуковыя усялякія стужкі, дзе распавядаюць, як усё ж таки гэта ўсё было, а вось айцы касцёла, яны дакладна не ведаюць, як гэта было, Discovery Channel ведае. Так. Іх дакладныя звесткі. То бок, усё ж таки мы ведаем адно, што ён быў укрыжаваны, а ўвогуле якой формы быў крыж, ці важна гэта? Так, таму што ў хрысціянскай веры нармальная рэч, што розныя рэчы робяцца сімвалічна. Напрыклад, у Афрыцы, калі мы паглядзім ці крыж, ці выявы Маці Божай, то і Хрыстуса Маці Божая чорная. Ці там яны вельмі часта фігуроўкі вельмі даўгія, такія высокія. Чаму? Таму што самы, напрыклад, маленькі, як пігмеі ці нейкія народы, яны уяўлялі, што Бог вышэй іх. Ну, это ўсё не перакрэслівае, што значыць вось менавіта такі быў. Кожны разумее па-свойму, гэта не перакрэслівае вось асноўнай праўды, што крыж гэта галоўны наш знак. Айцец Канстанцін, а вы таксама закранулі вельмі такую цікавую тэму, што крыжы бываюць розныя. Так? Ось вы казалі, ёсць Андрэеўскі крыж. Гэта крыж апостола Андрэя, так? Бо яго таксама укрыжавалі, але ён сказаў, што ён не годны такой смерці, як у Езуса, і, ну, калі можна так сказаць, прапанаваў укрыжаваць яго іншым спосабам, то ён быў распяты, ну, як Ікс, яго крыж. Вось дзве, гэта Андрэеўскі крыж. Мы таксама ведаем святы Пётр, так? Ён таксама быў укрыжаваны, але таксама пажадаў мець адрозненне. Ён казаў, што я таксама не варты, каб мне таксама укрыжавалі, як Езуса, яго укрыжавалі. Вверх нагамі. Униз галавой. І яго крыж, як малююць, перавернуты. Малююць па-рознаму. Я бачу, не ведаем, крыжавалі, нехта кажа, што проста яго там крыху меншы быў такі звычайны крыж, проста яго там па-іншаму расцягнулі на гэтым крыжы. Тут можам толькі здагадвацца. Тут малююць па-рознаму і перавернуты. Некаторыя кажуць, што вось это сатанінскі нейкі. Сатанінскі — это ўжо пазней, у 18 стагоддзі, калі там ці якім з'явіліся сатаністы, у 18-19, яны сабе перавярнулі крыж, бо сатана ўсё пераварочвае ў гэтым плане. А, ну, Пётр так кажуць, уверх нагамі, як гэта дакладна, не ведаю. Я бачу выяву, дзе і перавернуты, бачу выяву, дзе і на звычайным крыжы яго неяк інакш расцягнулі. Факт такі, што ён лічыў проста негодным сябе быць як Христос, але праўды пра крыж гэта не змяняе. А ёсць яшчэ тау-крыж? Тау — гэта больш звычайныя две бэлькі, якія, ну, так крыжавалі большасць вось гэтых сказанцаў. Это найбольш папулярны быў. Найпрасцей зрабіць было там, не трэба было выразаць, каб две бэлькі. То бок мы атрымліваем, што розныя хрысціянскія вось плыні, яны часам таксама маюць свае крыжы, так? То есть як армяне, напрыклад, напрыклад, як там мальтыйскі крыж. Гэта ж таксама крыж, ён сапраўдны крыж, але ён крыху інакш выглядае знешне. То бок это таксама вельмі такі цікавы момант, і вы распавялі нам таксама пра крыж, які карыстаюць хрысціяне, якія армяне, якія хрысціяне, гэта хач. Так, яны называюць гэта крыж. І сапраўды цікавостка вось у нас зараз ёсць. Гэта крыж, на якім няма Езуса. Так? Ну, не толькі ў армянаў такое ёсць. Лічыцца, што Христос ужо воскрос, таму на крыжы няма Езуса. Пра гэты крыж ёсць таксама цікавая батанічная легенда хрысціянская, што калі знайшлі крыж, ну, паводле армянскай легенды, вось, то ён адразу ж зацвеў. Ён узняўся усялякімі кветкамі, зёлкамі, і то бок адсюль пайшло, што вось у армян крыж павінен быць абавязкова квітнеючым. В каталіцкім касцёле папулярны вот крыж святого Бенедыкта, таксама ззаду з выявай яго. Ну, розныя формы, маленькія, які носяць таксама
многія нашы вось это таксама са сваёй сімволікай. То бок крыж заўжды астаецца сімвалам нашай веры, не гледзячы на тую форму, у якой мы яго там. Гэтыя сімвалы проста тлумачаць розныя дадаткі, як тут кветкі, напрыклад, ці там вось гэты крыж Іерусалімскі, 5 ранаў Хрыста, вельмі ўпрыгожаны быў. Яны зазвычай проста нейкія там дадаюць нашыя, вось, каб нейкую канкрэтную патлумачыць не тэорыю, а праўды веры ці літургічныя нейкія рэчы, традыцыі, але яны нават не прэтэндуюць на тое, што вот менавіта на такім Хрыста распялі. Айцец Канстантин, маю яшчэ одно правакацыйнае пытанне. Крыж, які мы носім на шыі, гэта ж не проста ўпрыгожванне. Ну, канешне, не. Калі паглядзець, вось часам жанчыны носяць завушнічкі. Ну, нават і мужчыны ў выглядзе крыжыка. Всё залежыць ад асобы. Трэба так рабіць? Все залежыць ад асобы. Нават хрысціяне часам ці людзі такім, скажем, слаба веруючы, могуць насіць звычайны крыж на шыі як упрыгожванне. І завушніцы, татуіроўку ніхто робіць. Ну, калі это робіцца як дэкарацыя, крыж не можа быць дэкарацыяй. Калі для некага гэта такое, ну, асабістая праява веры, я асабіста, ну, такі не ваюю, там не такі зацяты праціўнікам, да, каб здымаць там ці здзіраць этой татуіроўкі, не, ну, ёсць яно. Крыж не можа быць дэкарацыяй, не можа быць нават у доме, можна павесіць там нейкую там ці малюнкі ў форме крыжа, ці там на кашулях многія папулярныя такія хрысціянскія. Нават гэта можа быць, але это павінна быць сведчаннем, што я калі нашу знак крыжа, я паказваю публічна, што я прыналежу да гэтай веры, я хрысціянін, гэта для мяне важны знак, а не нейкая такая форма дэкарацыі. Таму тут Дарэчы, вось вы казалі пра татуіроўкі. Таксама такой правакацыйны момант. Як касцёл да іх ставіцца ўвогуле? Ці варта іх рабіць? Ну, чалавек робіць сабе татуіроўку ў выглядзе крыжа. Ну, я такое бачыла і, ну, часам зашмат бачыла ў сваім жыцці, калі крыжоў шмат, дзе ёсць гэтыя выявы. У мяне заўсёды пытанне навошта, так? Ну, недзе там, я з другого боку, я не такі праціўнік, што вось там грэх цяжкі. Некаторыя кажуць, вось у Бібліі напісана ў старым запавеце не рабі татуіровак. Ну, але калі ўжо мы будзем трымацца строга правіл, калі ты хочаш выконваць стары запавет, не рабі татуіровак, то давай у старым запавеце напісана, што не еш свініны, напісана прынось ахвяру, там галубкі розныя. Давайце ўжо выконваць усё. Канешне, пытанне навошта чалавек пазней, для мяне асабіста, чалавек пазней становіцца старэйшы, гэта ўсё там інакш выглядае. Але, ну, это такі, кожны па-свойму разумее, это сёння моладзь, яно сёння такі, і не толькі сёння. Таму я з гэтым не ваюю. Ёсць таксама, ну, можна чапляцца па-рознаму. Я бачыў людзей з татуіроўкамі, которые вельмі глыбока веруючы. Па нейкіх прычынах сабе зрабілі, ці раней, ці цяпер. Бачыў людзей, которые, ну, вось людзі з крыжом абсалютна такі традыцыйны чалавек, а можа быць у ім шмат зла, шмат гневу, ненавісці, таму тут трэба вельмі асцярожнымі. То бок, хачу згадаць яшчэ такі момант, што ёсць жа копты. Так, егіпцяне, якія хрысціяне, якія прынялі хрысціянства. Іх не шмат у Егіпце, вось, і яны у дзяцінстве робяць невялікія татуіроўкі ў выглядзе крыжыка на руцэ. Вось менавіта ў тым месцы, ну, дзе лічыцца, крыжавалі Хрыста, дзе быў цвік. Так. Вось, і яны робяць гэтую татуіроўку як сімвал таго, што жывучы ў такой мусульманскай стране, у такім мусульманскім грамадстве, яны ўсё ж такі хрысціяне. Яны ходзяць з гэтымі татуіроўкамі крыжыка. І для них гэта вельмі... Акурат пытанне, дзе быў цвік, таксама гэта пытанне, хутчэй за ўсё ў далоні, таму што тут, ну, тут таксама супярэчна. То бок мы ведаем вось нават хрысціян, якія ходзяць з хрысціянскімі татуіроўкамі і лічыцца, што гэта ўсё варта. Таксама, альбо на Філіпінах сярод католікаў нават такое ёсць, што на Вялікую Пятніцу робяць крыжовы шлях і прыбіваюць сябе да крыжа мужчыны. Але гэта ўжо традыцыя іх народная, касцёл гэта не падтрымлівае. Ну, у коптаў такое ёсць, іх яны па-свойму тлумачаць, мы не будзем ім там забараняць. Ну, калі это зробіць наш чалавек, ну, не ведаеце, ён робіць такой інтэнцыі, як копты. Ну, это ўжо такая... Трэба тут індывідуальна заўсёды глядзець. Я не фанат, я не падтрымліваю такое, але і там не лічу гэта вялікім злом.
Пытанне, навошта гэта робіцца, з якой мэтай? Падагульняючы, можна казаць пра тое, што крыж – гэта сімвал веры нашай і кропка. Яго трэба шанаваць, да яго трэба з павагай ставіцца. І проста для нейкай такой забавы, гульні мы не ўжываем гэты сімвал. Гэта сімвал, гэта знак, які з першых вякоў хрысціянства быў, можа, не аж так быў сімвалам, адразу стаў знакам ужываным, таму што для многіх крыж быў знакам пакарання яшчэ. Але ўжо ў першым стагоддзі знаходзяцца выявы крыжа, нейкія маляваныя, графічныя сімвалы, вобразы розныя. Заўсёды галоўная постаць на гэтых малюнках заўсёды Христос, калі малюецца крыж. А 4 стагоддзя сустракаем крыжы як упрыгожванні, уже аздоблены нейкім золатам, калі ўжо хрысціянства стала такім легальным і больш багатым, скажам. Адна з самых старажытных выяваў, напрыклад, у Геракліон, адзін з такіх мясцінаў на Сіцыліі, дзе быў вулкан Везувій, і у 63 і 79 годзе 2 разы ён выбухнуў, і там пры раскопках знайшлі на адной руіны аднаго з дамоў, і на адной сцяне быў, скажем, выціснуты выразна адбітак крыжа, нават з дзюрачкай, што там некалі на гэтым месцы вісеў крыж. То есть это ўжо першыя вякі хрысціянства, яшчэ, можа, нават апостол Павел тады жыў у тыя часы. Паступова крыж уваходзіць таксама у такі абіход хрысціянскі. Пры розных благаслаўленнях ці робіцца знак крыжа, там спачатку далонню рабілі, пазней розныя формы з'явіліся. Знак, які, можа, так хутка не малявалі, таму што крыж першыя вякі, можа, быў выразна распазнавальны з хрысціянамі таксама ўжо, таму першым знакам, напрыклад, рыбка была. Вось, распавядзіце, калі ласка, бо гэта цікава. Сапраўды, Езус сам не хрысціўся, апосталы яго таксама не накладвалі на сябе, як сімвал веры. Езус, апосталы тады, яны не маглі гэта рабіць. Часам людзі усвядомліваюць, што гэта так і было. Ну так, і крыж быў ад пачатку. Христос перажагнаўся, а святы Юзеф быў столярам, рабіў канфесіяналы. Это такое хрысціянскае наша... То бок, першыя хрысціяне не ведалі крыжа як сімвалу. Ведалі крыж як сімвал, толькі у іх, можа, так адназначна гэта не было. Я думаю, рыбка была, это першыя 3 вякі пераследу, она была знакам больш такі, менш распазнавальным. Это быў такі знак таемны. Калі ўжо казалі пра крыж, вось хрысціяне, Хрыста распялі на крыжы, это маглі б хутка распазнаць. І там неяк пагроза жыццю магла быць, калі з такім знакам хадзіць, нешта пра гэта казаць. Хто будзе хадзіць яшчэ са сімвалам рабоў, якіх крыжавалі? А рыбка – гэта ўжо знак, які, вось само слова рыба на грэцкам іхціос, Ісус Христос, збавіцель свету, якія малявалі яны яго, распазнавалі, ты малюеш, ты хрысціянін, я хрысціянін. Гэта быў такі умоўны знак паміж сабой. А ўжо калі легальнае хрысціянства, тут крыж, ўжо, скажем, крыж – гэта адназначна хрысціянскі сімвал, ўжо нават тады стаў. А пастухова ён уваходзіў такі абіход нават там пры малітвах, пры літургіі, думаю, благаслаўленні, праз нават сам знак, калі я раблю знак крыжа у імя Отца і Сына Духа Святога. Словы, якія гавару, гэта нават сімвал веры, як падчас імшы мы веру адзінага Бога Отца. Знак крыжа – гэта таксама сімвал веры. Словамі я праслаўляю Тройцу, а знакам крыжа падкрэсліваю, што гэта што для мяне гэта азначае, што гэта збаўленне, якое я маю, рай мне абяцаны, ён быў здабыты мукай, смерцю і крыжом. І гэта ўжо нават майцы касцёлу пацвярджаюць. Дзякуй за адказ. Нашы гледачы, канешне, ім тут крыху шансуе больш, бачаць, што у нас за айцом шмат папер на стале ляжыць, бо мы разглядаем такія пытанні, якія вельмі цікавілі як мяне, так і айца. І у нас яшчэ шмат іншай інфармацыі. Але я прапаную працягнуць нашу такую размову, працяг зрабіць ужо на наступным тыдні. Добра. Калі отец згоден, то будем, напэўна, зараз уже развітвацца з вами до наступнага тыдня, і мы зноў будем размаўляць пра узвышэнне Святога Крыжа і ўвогуле закранем, канешне, тэму, з якога дрэва быў зроблены крыж. Абавязкова. То далучайцеся на наступным тыдні, а пакуль што мы развітваемся з вами. З Богом! Дзякуй вялікі, з Богом! Легенда пра кветку.
Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.